Спаборніцтвы праводзяцца ўжо ў 14-й раз. У горад над Богам для ўдзелу прыехалі стралкі з Беларусі, Расіі і Польшчы. Увогуле за гады існавання ў спаборніцтвах удзельнічала 5 дзяржаў, сярод якіх яшчэ Індыя і Малайзія. За прызыў у стральбе з пнеўматычнага пісталета сёлета змагаецца больш за 100 спартсменаў. Як адзначаюць арганізатары, гэта рэкордная лічба, якая гаворыць аб добрым сяброўстве краін. Но основная цель турнира, как и любого другого, это популяризация стрелкового спорта. Это достижение спортивных результатов спортсменами. Этот старт является для многих контрольным. Также создание дружеских связей с сопредельными государствами. Александр Блінуў прыехаў на турнір з Расіі. У першы раз трапіў сюды пасля прапановы сябра. Серебряны прызёр алімпійскіх гульняў у Афінах гаворыць, што ўзровень спаборніцтваў высокі, да і канкурэнцыя адчуваецца. Она есть конкуренция, очень довольно-таки сильная, поэтому ты не просто приезжаешь сюда, пострелял и все, а именно побороться, то есть в первую очередь, конечно. Поэтому конкуренция здесь есть хорошая. Здесь организация очень хорошая, приятная, поэтому хочется приезжать. Польскія спартсмены прыязджаюць на кожны стралковы турнір, які праводзіцца ў Брэсце, дзеля таго, каб ушанаваць памяць аб Уладзіміры Хацько. Уладзімір Іванович 19 гадоў быў дырэктарам школы вышэйшага спартыўнага майстэрства, і гэты цір з'явіўся яго намаганнямі. Мы всегда присутствуем, приезжаем. Это традиция наша есть, традиционно поддерживаем, потому что я еще в свое время, когда работал в Беларуси тренером, хорошо знал Владимира Ивановича Хацько. И это замечательный человек, который очень много сделал для спорта, Брестщины. Для наших спортсменаў турнір падрыхтоўка да фіналу Кубка Беларусі па кулявой стральбе, які пройдзе ў лістападзе. Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.